і дзень пацалункаў з люстэркам. З люстэркам. Я не ведаю, чаму. Навошта цалавацца з люстэркам? Але ў кішэнькі з сабой носіш, так? Заўсёды. Пераходзім да анонсу. Не лятайце самалётамі аэрафлоту. Пра новую атаку кіберпартызанаў пагутарым з нашым госцем. Краіна, дзе амаль гэтак жа чыста, як у Беларусі. Прагуляемся па Нарвегіі разам за здымачнай групай праекту «Від на жыхарства». Да нас ляціць НЛА. Паспрабуем разабрацца, што за міжзорны аб'ект рушыць да зямлі. А вось ці былі ў вас кантакты з неапазнанымі, мабыць, і з апазнанымі лятальнымі аб'ектамі? Запрашаем пісаць і пакідаць каментары на YouTube-канале Белсат Лайф і на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку і Аднакласніках. У Інстаграме таксама пішыце, але памятайце пра лічбавую гігіену і сваю бяспеку. Ці, мабыць, вы чулі нейкія гісторыі, калі там у нейкай спявачкі зубы НЛА скралі? То бок... Трэба. Ну вы мяне зразумелі. Так, спявачкі, зубы... НЛА скралі ў Каці Лель зубы, але пра гэта пазней, і сёння мы шмат будзем. Адкуль Каця Лель? Міленькі. Так, добра, будзем размаўляць пра палёты. Неўзабаве да нас далучыцца эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Квантыліяні і абмяркуем кібератаку на аэрафлот. Каця Лель. А вось версіі таго, кім быў запушчаны збіты на тыдні ў Мінску дрон, мы абмяркоўваць сёння не будем. Бо ўчора рабілі гэта. Экспертаў хапае ўжо ў сеціве. Мы толькі нагадаем правілы бяспекі. Калі чуеце гук дрона, а ён такі, ведаеце, нагадвае гук матора мапеда або бензапілы. Будьце гатовыя рушыць у больш бяспечнае месца. Не панікуйце, гэта ніколі не дапамагае. Калі вы ва дварэ, трымайцеся далей ад шкляных збудаванняў, шукайце станцыю метро, канаву альбо падземны пераход. І калі вы ў памяшканні, абярыце месца, дзе паміж вамі і вуліцаю будуць дзве сцяны. Калі гукі дронаў сціхнуць, заставайцеся ў сховішчы яшчэ хвілінаў 10, часам яны вяртаюцца. Ну, спадзяемся, гэтыя парады нам ніколі з вамі не будуць патрэбныя, але пра тэхніку бяспекі трэба памятаць. Гэта ты аэрафлоту скажы. Вялізныя чэргі, паўсотні адмененых рэйсаў, тысячы незадаволеных пасажыраў. Гэтак пачалася раніца 28 ліпеня ў аэрапорце Шараметьева. Найбуйнейшы расійскі авіаперавознік «Аэрафлот» сутыкнуўся з беспрэцэдэнтнай кібератакаю. Праз збой у сістэме авіякампанія перанесла больш за 100 рэйсаў па Расіі і за мяжой. Перавознік не мог нават заправіць самалёты. Адказнасць за ўзлом IT-структуры ўзялі на сябе хакерскія групы Silent Crow і беларускія кіберпартызаны. Хакеры сцвярджаюць, што іхная аперацыя працягвалася амаль год. Яны атрымалі доступ да персанальных камп'ютараў персаналу авіаперавозніка, у тым ліку да прыладаў кіраўніцтва праз нядбаласць працаўнікоў кампаніі. Напрыклад, генеральны дырэктар не мяняў паролю з 2022 года. У выніку знішчана 7000 сервераў і выпампавана больш за 20 тэрабайт звестак. Беларускія кіберпартызаны заявілі, што найперш хацелі нанесці фінансавую шкоду расійскай авіякампаніі. Гэта помста за вайну ва Ўкраіне, што была распачатая расейцамі і трывае да сёння. На наступны дзень пасля ўзлому 29 ліпеня калапс працягнуўся. Кампанія адмяніла больш за 50 рэйсаў. Спецыялісты кажуць, што аднаўленне часткі IT-сістэмаў аэрафлоту можа заняць да 2 месяцаў, а для поўнага аднаўлення можа спатрэбіцца да года. Некаторых пасажыраў перасаджвалі на рэйсы кампанія «Расея» і лоўкостару «Пабеда». Аднак перааформіць квіткі або вярнуць за іх грошы змаглі толькі асобныя катэгорыі пасажыраў, у прыватнасці ўдзельнікі так званай СВА. У выніку са сваёй функцыяй перавозіць людзей аэрафлот усё-ткі справіўся. Аднак, як падлічылі расійскія медыі, праз вымушаную адмену рэйсаў у выніку хакерскага ўзлому, аэрафлот мог страціць больш за $3 мільёны. Выданне Forbes паведамляе, што агулам інцыдэнт можа каштаваць авіякампаніі ад 10 да 50 мільёнаў долараў. То бок, вось як гэта было. А хто вінаваты? Што рабіць, абмяркуем з нашым першым госцем. З намі на сувязі эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Квантыліяні. Вітаем. Мікалай, вітаем. Прыемна бачыць вас. Добрай раніцы.
Распавядзіце, калі ласка, вось на ваш погляд, у кампаніі «Аэрафлот» хто мог первым заўважыць, што нешта пайшло не так? Хто той чалавек быў? Ну, это обычно либо сам человек, кого взломали, или отдел кибербезопасности. А што магло адбывацца далей у першыя хвіліны і нават гадзіны пасля атакі? Што адбываецца ў такіх выпадках? Так, но смотрите, согласно официальной информации от киберпартизан, взлом продолжался, несанкционированный доступ был в течение года. Это значит, что на протяжении этого периода были определенные действия, там, выкачивание информации, либо получение дополнительных доступов, и, соответственно, это все находилось внутри инфраструктуры Аэрофлота. Соответственно, здесь мы можем говорить о том, что все эти действия должны как-то фиксироваться службой безопасности, и должны быть какие-то алерты, которые позволяют найти злоумышленников. А ці есть нейкія суперінструменты, якія дазвалялі вось кіберпартызанам год быць у іншай структуры, назіраць, нешта чакаць? Здесь мы можем говорить, что это не только суперинструменты киберпартизан, которые позволили получить несанкционированный доступ, но также и, соответственно, беспечное поведение или недостаточная экспертиза, либо недостаточные настройки безопасности внутри экосистемы Аэрофлота. А вось глядзіце, паводле ацэнак медыа, Аэрофлот мог страціць каля $3 мільёнаў толькі за першы дзень. Толькі за першы. 3 мільёны даляраў за першы дзень. Агулам страты могуць дасягаць 10 і нават 50 мільёнаў даляраў. На ваш погляд, на колькі гэтыя ацэнкі дакладныя? Здесь важно учитывать это, насколько быстро система восстанавливается, чтобы она могла работать, то есть, соответственно, это пассажироперевозки, и сколько времени нужно на восстановление данных. Некоторые данные, скорее всего, нельзя будет восстановить, потому что не было резервных копий. Так, Юліана Шмітавец казала, што некаторыя базы не мелі гэтых копіяў, а ці гэта нейкая памылка, ці, мабыць, я нешта там схаваць нешта хочуць? Но это большой объем персональных данных самих пользователей, которые пользовались услугами Аэрофлота, внутренняя информация, сотрудники. И также публично было указано, что там была какая-то внутренняя коммуникация, включая видео-фотофиксацию. То есть, соответственно, это достаточно большой объем информации, и, соответственно, этой информации теперь у Аэрофлота нет. Но есть потенциально у киберпартизан то, что они смогли выкачать. А вось кажуць, што поўная рэканструкцыя базаў, звестак і вяртанне да стабільнай працы ўсёй інфраструктуры можа трываць да года, ці нават больш. Да, безусловно, безусловно. Это достаточно сложный период, и там также указывалось, что один из элементов взлома было использование необновленных компонентов операционной системы, в частности Windows XP, который уже лет 10 не обновляется. И сложность заключается в том, что ты не можешь очень быстро и оперативно обновить операционную систему, потому что это дорого. И второе, есть технологические санкции. То есть это помимо того, что должно быть сделано практически вручную, и также мы видим, что требуется купить новые лицензионные программное обеспечение, а Россия находится в технологических санкциях, что ставит Аэрофлот в сложную жизненную ситуацию, когда технически, возможно, они не смогут даже закрыть все дыры, которые у них есть. Падаецца, маглі б распрацаваць, яны ж распрацоўваюць свой YouTube, свае там УКонтактікі, мабыць, і нейкі не да XP распрацавалі б. Але, то есть, пытанне было таксама пра тое, што вось гэты пароль. Як вы думаеце, гэта некая з-за састарэлай аперацыйнай сістэмы пароль можна было падабраць? Ці гэта там 1, 2, 3, 4, 5, Алекс 1, 1? І ніколі не змянялі яго?
Здесь важно понимать, что пароль не является сейчас каким-то инструментом безопасности. Да, они должны быть сложные, уникальные, но есть слишком много уязвимостей с точки зрения, как получить злоумышленникам пароли. Допустим, вы используете один и тот же пароль для различных сервисов. Один из сервисов меньше заботится о безопасности, и там уходит этот пароль. И, соответственно, данные пароли добавляются в публичные базы данных, и, соответственно, может скачать даже школьник. Поэтому в текущий момент базовые рекомендации безопасности — это двухфакторная аутентификация на всех сервисах, которые вы используете. Слухайте, ну вось я не разумею, ну як так? Ну Аэрафлот гэта ж найбуйнейшая у свеце кампанія. Ну вось іх IT-аддзел. Ну чым ён займаўся? Ну як гэта прашляпіць вось такую атаку? Ну гэта ж у меня ў галаве не укладваецца, як гэта такое? Тут важно понимать, что это не один компьютер установлен, который тебе нужно защищать. То есть это целая сеть, которую нужно обеспечивать безопасность. И здесь важно смотреть, на кто обеспечивает эту безопасность. Также многие эти компании в России сталкиваются с призывом и релокацией IT-сектора. То есть, условно говоря, если на войну призывают IT-специалиста, то есть он больше не работает и не выполняет свою функцию, и, соответственно, была достаточно большая миграция IT-сектора в более безопасные страны. Поэтому, возможно, у них просто не было специалистов, которые могли это обеспечить. И плюс можно отметить, что технологические санкции работают. Потому что, помимо всего, у тебя система безопасности, опять же, опирается на определенные инструменты, которые могут быть зарубежные. Потому что мы видим, что российские разработки программного обеспечения немного опаздывают по отношению к глобальным. Але у аўторак Аэрафлот абвясціў, што аднавіў расклад рэйсаў на 93%. Авіяцыйная бяспека тады ўжо ў парадку, ці гэта піар такі інструмент? Тут важно понимать, могут ли киберпартизаны еще раз взломать, либо вот то, что услышали многие в связи с тем, что это публичный кейс, то фактически любые хакерские группы могут попробовать взломать систему Аэрофлота. То есть, соответственно, я бы сказал так, что с одной стороны можно восстановиться из резервных копий критические элементы инфраструктуры и восстановить полеты, но с другой стороны важно защитить всю систему. И, соответственно, здесь пока давайте подождем, потому что я думаю, что даже обычным этическим хакерам интересно протестировать, насколько ты можешь взломать Аэрофлот. Як вы казалі, этычныя хакеры. Этические. То бок гэта тыя, хто актывізм робіць у зломах, а не нешта там, а не нешта можа скрасці, так? Гэта такія людзі, якія, ну, нібыта прыносяць нешта добрае. Мікалай, а вось адкажыце шчыра, напрыклад, менавіта вы паляцелі бы, напрыклад, заўтра Аэрафлотам? Вось вы. Ці бяспечна гэта? Ну, смотрите, у нас, я думаю, что взлететь могут все на самолете Аэрофлот. Вопрос, насколько можно обеспечить, когда взлететь и приземлиться. Потому что всегда в таких системах есть аналоговые решения. То есть, условно говоря, ты можешь взлететь, ну, допустим, ты можешь взлететь не сегодня, а через неделю, просто потому что попадешь в такую сложную жизненную ситуацию. Но я бы принципиально не летал Аэрофлотом. Гэта зразумела. Але беларусам прыходзіцца летаць Аэрофлотам, бо гэта тая невялічкая частка авіасувязі, якая ёсць з іншымі краінамі. А ці, я так зразумеў... Да, Миколай. Да, и теперь у киберпартизан есть база белорусов, которые летали Аэрофлотом. Соответственно, я думаю, что нас ждут много интересных расследований. Цікаво. Ага, адкажам так. Ага. А я так разумею, магчыма і паўторная атака. Ну, там і на Аэрофлот, і на Белаве. Мабыць, кіберпартызаны скінулі спасылку нейкім там сваім дацкім, шведскім ці амерыканскім партнёрам. І зараз перамовы, напрыклад, з Пуцінам могуць пайсці ўжо па іншаму шляху, калі можна нейкую шкоду нанесці.
Это не что-то новое. То есть мы видим, что взлом критических инфраструктур страны, мы сталкиваемся с этим постоянно. Обычно они направлены на сектор, где можно быстро получить прибыль. То есть, допустим, банковские либо финансовый сектор. Здесь же, когда мы говорим про, в принципе, инфраструктуру полетов Российской Федерации, то, конечно же, это можно использовать как такой рычаг для переговоров, потому что у тебя фактически парализуется вся страна, если у тебя не летают самолеты внутри. Поэтому, да, давайте следить, что будет происходить дальше. Ну, ёсць заўсёды магчымасць, напрыклад, выкарыстоўваць, ёсць у них нейкая свабода, пабеда, ну, нейкая такая авіякампанія, на якой уже нават расейцы не карыстаюцца, бо гэта вельмі нядобрыя прапановы. А што вось такая атака можа значыць для звычайных пасажыраў? Ці магчыма неяк себе абараніць? Единственный вариант защиты — это, конечно же, не летать авиакомпанией, которая подвержена взлому. Но я бы хотел отметить, что это, если взломали Аэрофлот, это не значит, что не могут взломать любую другую компанию, потому что в текущий момент можно отмечать, что технологические санкции работают, количество уязвимых сервисов или микросервисов, которые используются для обеспечения работы, становится больше и сложнее защищаться, потому что с точки зрения, ну, условно говоря, для того, чтобы взломать Windows XP удаленно, ты можешь спокойно найти инструкцию в интернете, когда ты нажимаешь кнопку и взламываешь систему. Ты просто должен знать, как это можно осуществить. То есть, соответственно, фактически это может коснуться не только авиасектора. Ну, галоўнае пытанне – гэта адное базы і нейкія распісанні і іншыя расклады, а вось бяспека саміх людзей, якія лятаюць гэтымі самалётамі, ці не можа такі кібератака пашкодзіць бяспецы вось самого палёта? Технически это возможно. Допустим, если у нас находится много рейсов в воздухе, и вы удаленно взламываете станцию, которая управляет полетами, и, соответственно, просто их отключаете от возможности коммуницировать, либо их системы. И тогда, на самом деле, это такая ужасная ситуация, потому что, в принципе, сейчас очень много зависит от электроники, техники и коммуникаций. Поэтому, ну вот, можно фактически навредить физически, но мы видим, что у киберпартизан была другая цель, они ее анонсировали и, соответственно, придерживаются определенных все-таки стандартов этического взлома, когда пострадала сама компания, не пострадали напрямую люди, которые являлись пользователями этих услуг. Добра, дзякуй вялікі, Мікалай. Напрыканцы караценькі жарцік. Кіберпартызаны ўзламалі сістэму аўтаваза і даслалі ім чарцяжы якасных машын. Вось як. Нагадваю, у нас у гасцях быў эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Кванталіяні. Вучыў ён нас не толькі своечасова змяняць паролі, але і памятаць, што кіберпартызаны заўсёды дзесьці побач. Але этычныя, як мы зразумелі, такія добрыя кіберы і добрыя партызаны. На гэтым тыдні здзіўлялі не толькі кіберпартызаны, глядзім, аб кім яшчэ гамоніць уся планета. Новы рэкорд ад аматараў паказытаць нервы. У Аўстрыі група слэклайнераў нацягнула ў Альпах сцежку са стропай даўжынёю кіламетр. Слэклайн усталявалі прыкладна на 100 метраў над зямлёй каля вёскі Цамс над возерам Штайнзе ў ліхтальскіх Альпах. Праект патрабаваў грунтоўнай падрыхтоўкі, у тым ліку атрымання дазволу авіяцыі, бо лінію трэба было абсталяваць папераджальнымі агнямі. Усталяванне рэкорднага слэклайну заняло 4 дні. Слэклайнеры пастанавілі адразу выпрабаваць свае сілы на новай сцежцы, але з першай спробы даць рады такому амбітнаму выкліку пад моцным ветрам удалося толькі 2 з іх. Аўстрыйскі слэклайнер Флёріан Целлер выканаў заданне за 1 гадзіну 20 хвілінаў, а немец Мартин Пляйтингер за 1 гадзіну 40 хвілінаў. Irgendwann schaltet das Ego ein und sagt, okay,
У нейкі момант эга ўключаецца і заяўляе: «Добра, няма значэння, наколькі цяжка гэта будзе і колькі часу зойме. Я не спатыкнуся, я прайдуся па ім». Не ўпаўшы, усё вырашана. Вецер штурхае цябе налева і направа, уверх і ўніз. Табе патрабуецца больш за гадзіну, каб дабрацца на другі бок. Іншы сусветны рэкорд, але значна больш бяспечны, усталявалі ў Японіі. У Осацы падчас правядзення міжнароднай выставы World Expo 2025 амаль 4000 чалавек адначасова выканалі традыцыйны танец бон. Удзельнікі, прыбраныя ў юкату, летняе кімано, а таксама нацыянальныя строі, танцавалі пад афіцыйную тэматычную песню выставы. Тым самым мінулы рэкорд быў перавешаны амаль у 4 разы. Пабілі ў Осацы і дасягнення ў нацыянальным прадстаўніцтве пры выкананні танцу. Бон танцавалі прадстаўнікі 62 краінаў. Я вельмі радая, што сабралася столькі людзей. Я ледь не расплакалася падчас выступу. Было вельмі сімвалічна сысціся ў танцы з людзьмі з розных краін свету. Мне вельмі спадабалася. Ніколі не позна змяніць жыццё, дадаўшы ў яго крыху экстрыму. У літоўскай Клайпедзе мясцовых асобаў сталага веку і асобаў з інваліднасцю аб'яднала новае хобі – бодыбордынг у Балтыйскім моры. Ініцыятыву прапанавала інструктарка Аліна Бокман, якая працуе ў цэнтры Юду 365, які прасоўвае фізічную актыўнасць для асобаў з інваліднасцю. Яна прывезла ідэю ў Літву пасля ўдзелу ў навучальнай праграме ў Партугаліі, дзе назірала за асобамі сталага веку, якія займаліся бодыбордынгам. Калі мора спакойнае, мы робім эстафеты і практыкаванні. Калі яно дае нам хвалі, мы спрабуем іх злавіць. Рэакцыя была ашаламляльная. Запісалася так шмат людзей, што рэгістрацыю давялося часова закрыць. І хоць не ўсе з пачаткоўцаў пратрымаліся далей за першыя заняткі, сярэдні век аматараў экстрэмальнага спорту ў Літве, дзякуючы Аліне, дакладна павысіўся. А што абмяркоўваюць беларускія карыстальнікі інтэрнэту? Вот у нядзелю... Это Андрей. Дзень добры. Сёння раніцай у нядзелю хочацца троху пафіласофстваваць і пагаварыць пра штосьці вечнае, напрыклад, пра каханне. Ведаеце такое? Няхай сёння не 8 сакавіка, не 14 лютага, але мы ведаем, што ўвага да сваёй другой паловы не мусіць быць прывязаная да календара, правда? Правда, Катя? Да якой-небудзь даты. А праявы кахання будуць умесныя заўсёды. Не калі нешта там адбылося кепскае, а штодня. Згодны штось здзіўляць. Часам складана і нешта новае прыдумваць, але адзін з карыстальнікаў тик-току падкіне вам ідэйку, як парадаваць сваю беларусачку. Таму глядзіце, записвайце і, калі ласка, увага на экран. Бульба – адзін з самых папулярных прадуктаў у свеце. Яно і зразумела, расце практычна ўва ўсіх кліматычных зонах. Адносна танная, добра насычае арганізм і да таго ж вельмі смачная. Менавіта таму бульба – гэта кулінарны сімвал. Я б пюрэшку з'ела. Так, скажем так... Бульбяны пярсцёнак, напрыклад, а? Як табе, падабаецца? На вот этот. Вялікакаратная бульба, тады добра. Ну мы зразумелі. Вялікакаратная. Джок зразумелы. Пераносімся ў Магілёў. Адтуль нам прыляцела відэа, якое вартае вашай увагі. Там нічога не зразумела, всё незвычайнае. А па факце гэта проста магілёўскі аўтобус, які едзе сабе сваёй дарогаю. Але калі праглядзецца пад шкло, то становіцца нешта яшчэ больш няясна. Я б там з радасцю пабываў. Спадзяюся, это дастаткова рэклама. Давайте просто паглядзім, што там адбываецца, а вы падумаеце і патлумачце нам, што гэта такое. Увага на экран. Я там павінен быць сярод. Варыянцікі ёсць які-небудзь, што гэта такое?
День Спайдермена. Это мужчынскі, калі вось Сусветны перад- дзень спайдермена. Так? Не, я не ведаю. А, Калі не перад, веду. вось калі ты ажаніцца плануеш, але не вельмі хочаш, вось гэта калі мальчиш, Ау. мальчишник в Могилеве, Хлопчуковник. хлопчуковник, Мабуть, гэта мужичник, хлопопник. мужичник. Спайдерменник. Распавяду яшчэ вам пра адных неіснуючых істотаў. Рубрыка «Яны ўжо сярод нас». У берасці заўважылі неапазнаны лятальны аб'ект. Зноў? Мужчына вяртаўся дадому і нечакана пабачыў у небе нешта такое, што прыляцела да нас, напэўна, з іншай планеты. Мужчына не разгубіўся і адразу пачаў здымаць што? На камеру? Што, калі бачыш нешта страшнае, здымаеш на камеру. І ён уратаваў планету, звычайны берасцеец. Вельмі хутка міраж растварыўся, дзякуючы нескладанаму назіранню. Але давайте паглядзім за гэтым уяўным міражом разам. Успел заснять. Думал, НЛО какое-то летит. А нет. Гэта пластик? Пакет ветром Гэта подняло. просто вялікі Главное, пакет. чтобы его на провода О, не Але не. такі рядом. А чаму ён такі проходит. вось як гэта я ведаю, гэта Спанбон. Дементор. Накаркал. Вау. Ведаеце, що Дементор? Не. Ну, гэта Не, з Гаррі Поттеру, Дементор. такі, які радасць усю Адкуль? з Гаррі Поттеру, які усю радасць Що таке Гаррі чалавека Поттер? высасвае. Это як Як- був пірожок з картошкою. Як жонка твоя. Так. Ну ось такі от новини з інтернету. Ну, і, зразумела, що больш за ўсё мне спадабалася бульба, але, ну, таксама... А pump it up? Come on, pump it up. You got it, pump it А чого ви up. так Давайте робите? далей. Музыка. Так, музику, калі ласка, Ширкунову подавайте. В твоем сердце порох, словно шнур Бигфорда. Пусть ты тонкая спичка и война дело личное, но таких, как ты, тысячи. Но таких, как ты, тысячи. В твоем сердце порох, словно шнур Бигфорда. У тебя сердце воина, твоя воля не сломлена, и все будет по-твоему.
гэта была наша любимая Ганна Шаркунова. А зараз у студыі чалавек свята, чалавек прыкмета Віктор Шукіловіч і ягоны рачанец. Вітаем. Вітаем. Прывітанне, дарагія вядоўцы, прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Як вашыя справы, што ў вас новага? Бо у нас новае выданне рубрыкі «Рачанец». І я не прыйшоў сюды вярсці, што грушы на вярбе растуць, і не з'явіўся, каб з дуба ветці збіраць, кашалі з лапцямі плесці або плот з лебяды гарадзіць. І я зусім не той халімон, які расказваў рабой кабылы сон. Я завітаў, дарагія сябры, каб распавесці, якія ж святы ды прысвяткі нас чакаюць неўзабаве, ды якія прагнозы нам нясуць. Шаноўныя сябры, перад намі жнівень, час руплівай працы і збору ураджаю. Сучасная беларуская назва месяца жнівень походзіць ад слова «жніво», што адлюстроўвае галоўную дзейнасць гэтага месяца. Старабеларуская назва «серпень» указвала на інструмент серп, які найчасцей выкарыстоўваўся ў гэтую пару. Хто ў жніўні гуляе, той узімку галадае. Але для працавітых людзей жнівень не шкадуе сваіх дароў. Жнівень сее, жне і косіць, на сталах багацця досыць. У народзе таксама сцвярджаюць: кожная хата у жніўні багата. У жніўні і верабей піва варыць. Што поле ўродзіць, жнівень знаходзіць. Пра жнівень ёсць наступныя прыкметы. Калі ў жніўні шмат жалудоў, на добры ураджай збожжа гэта значыць. Калі жураўлі ляцяць на поўдзень у жніўні, значыцца будзе ранняя і халодная зіма. 4 жніўня нас чакае прысвятак Марыі Магдаліны, ці Магдалены яшчэ так кажуць. Новы запавет сцвярджае: Марыя Магдаліна – гэта адданая вучаніца Ісуса Хрыста. Яна ўшаноўваецца як хрысціянская святая і міраносіца. Евангельскія апавяданні падкрэсліваюць, што яна ішла за Хрыстом на працягу ўсяго ягонага служэння, стаяла побач з ім падчас распяцця і была сведкай ягонага з'яўлення пасля ўваскрасення. Дзень Марыі Магдаліны колісь быў асабліва важным для жанчынаў. Лічылася, што ён уплывае на будучы ўраджай і дазваляе прадказваць надвор'е. Напрыклад, калі на Марыю выпадала шмат расы, гэта азначала, што лён будзе шэры і неўмалотны. У гэты час года дні ўжо станавіліся халоднымі, асабліва на поўначы Беларусі. Калі туман быў халодным, гэта прадказвала ранняю і марозную зіму. Таксама пра Марыю казалі: «Магдалена, вады па калена», што сведчыць пра багатыя ападкі ў гэты перыяд. І сапраўды 4 жніўня, да прыкладу, у Мар'інай горцы мае быць дождж. Ну, можа, вады там не будзе па калена, але так да костачкі можа быць, таму абуваймася ў добры абутак, каб пятаў не змачыць. Увогуле, трэба рыхтавацца, што першая палова жніўня мае быць дажджлівай. Прырода няшмат нас папесціць сонечнымі і сухімі дзянькамі. Тут ужо святыя, дні якіх мы адзначалі 1 і 2 жніўня, а менавіта Макрэня і Ілля наробяць дастаткова гнілля. Ну, можа, для грыбоў будзе добра, таму ўжо беларусы будуць грыбы цягаць з лесу не толькі кашалямі, а можа і вазамі ці цэлымі грузавікамі. 6 жніўня у каталікоў гэта дзень перамянення панскага, а у праваслаўных дзень Барыса і Глеба, якія лічыліся заступнікамі земляробства. У народзе прыгаворвалі: святы Барыс снапы возіць, на Глеба і Барыса хлеба напарыся і за раллю бярыся, а таксама Барыс і Глеб паспеў хлеб. Гэтыя прыказкі падкрэсліваюць значнасць дня для працы ў полі і паспявання ўраджаю на Смаленшчыне. Гэтае свята нават называлі хлеб Барыс. Не Глеб Барыс, заўважце, а хлеб Барыс. І лічылі грозным, з маланкамі, таму ў гэты дзень стараліся не працаваць у полі, каб пазбегнуць вятроў, і заканчвалі купальны сезон. У некаторых мясцінах верылі, што пасля Барыса на працягу 3 тыдняў мусіла абавязкова адбыцца рабійнавая альбо арабійнавая ноч.
А што ж за яна? Лічылася, што гэта навальнічная ноч з моцным дажджом, грымотамі, віхурай, няспыннымі пошугамі маланак. Згодна з народнымі павер'ямі, у такую ноч з пекла на свет выходзілі усе злыя сілы, якія нібыта спраўлялі сваё галоўнае гадавое свята. Таму гэтая ноч у традыцыйнай культуры была вельмі злавеснай і небяспечнай. Выраз «рабінавая ноч» мае старажытныя карані і сустракаецца ў летапісах яшчэ з 15 стагоддзя. «І бывшы ночі рабіної, бысь тьма, і гром шибаше, і дождь». Гэтак пісаў летапісец. Навукоўцы дагэтуль ламаюць галаву, чаму яна называлася рабінавай. Гэта загадка, мо ад рабіны, мо ад таго, што ноч была рабая, мо ад вераб'ёў. Часам гэтую ноч так называюць, бо вераб'і лётаюць, нібыта выстрашаныя і шугаюцца ад маланак. Ну, вось такая загадка дагэтуль застаецца, але зноў жа ж трэба быць пільнымі, зважаць, асцерагацца. Акенцы мыем, за сонцем і небам назіраем, тым больш, што да зямлі набліжаецца нейкі неапазнаны лятальны аб'ект. Вось як. А рэчаіснасць зараз такая, што хочацца сказаць: ой, хоць бы іншапланетнікі, а не нешта іншае. Калі ласачка, іншапланетнікі нашыя да нас. Дзякуй вялікі. Віктор Шукіловіч, наша зорка. Час няпросты, цэны растуць, сітуацыя нестабільная, але расслабцеся, праблемаў неўзабаве можа паменяць, бо на зямлю ляціць НЛА. Або не НЛА, навукоўцы пакуль не вызначыліся, але гучыць файна. Аб'ект з глыбіняў космасу дыяметрам 20 кіламетраў, як Мангеттан. Хуткі, як думкі перад сном. Гэты падазроны госць атрымаў назву 3I Atlas. Адкрылі яго 1 ліпеня 2025 года. Ён усяго 3-й міжзоркавы аб'ект, які калі-небудзь залятаў у нашу сонечную сістэму. Аб'ект па гіпербалічнай траекторыі ляціць з хуткасцю каля 60 км за секунду, настолькі хутка, што нават сонца не здолела яго затрымаць сваёй гравітацыяй. Што гэта такое? Меркаванні навукоўцаў раздзяліліся. Аві Лёб з Гарвардскага універсітэту мяркуе, што гэта можа быць пазаземны касмічны апарат або зонд з іншапланетнікамі, які прыкінуўся каметаю, каб шпіёніць за зямлёю. Гэты аб'ект валодае анамальнымі характарыстыкамі, ненатуральна свеціцца, а таксама можа паскарацца і нават манеўраваць, што не характэрна для натуральнага цела. Аднак некаторыя эксперты вышэйшага гатунку кажуць: супакойцеся, гэта звычайная, хоць і міжзоркавая, але камета. Хвост ёсць, газы ёсць, але як жа манеўры? Але адхіленні ад траекторыі могуць адбывацца за кошт выцеку газаў, якія ёсць нечым падобным да рэактыўнага рухавіка. Які з лагераў бліжэйшы да праўды, а які далейшы, даведаемся зусім хутка. 3I Atlas наблізіцца да сонца сёлета ў кастрычніку, а да зямлі ў снежні. Але галоўнае, што назіраць будзем з вялікай адлегласці, ніякага сутыкнення не будзе. Таму выплочваць крэдыты, гадаваць дзяцей і займацца спортам давядзецца і надалей. Вось чаму зараз верыць, да чаго рыхтавацца, спытаем у доктара філасофіі і рэлятывісцкай астрафізіцы Івана Сіўцова. Іван, вітаем. Прыемна бачыць. Настолькі прыемна, што ў меня ёсць эпіграф. Я напісаў эпіграф для нашай сустрэчы. Я не вучоны, не астролог, але ж пазнаў аб'ект нараз. Аўтарытэтна заяўляю, ляціць на зямлю медны таз. Што ляціць на зямлю? Іван, што гэта? Ну, што гэта? Здаецца, што гэта камета, але некаторыя лічаць, што можа быць гэта проста астэроід, а ён такі каметападобны з'явіўся на выяве, бо там была доўгая экспазіцыя, ён так расцянуўся некалькі. Але большасць людзей лічаць, што камета ўсё ж такі. Ну і звычайна да нас залётаюць якраз з міжзорнай прасторы ўсё ж такі каметы, а не астэроіды. Я павінна зрабіць такую спасылку для нашых гледачоў, як гэта робіць у навінах.
Да зямлі з неймавернай хуткасцю набліжаецца нешта загадкавае. Ёсць версія, што гэта штучны лятальны аб'ект, гіганцкі зонд іншапланетнікам, бо ён ляціць з незвычайнай скорасцю, хуткасцю і незвыклай траекторыі, і нібыта з боку ад арбіты Сонца. Няўжо праўда, што... Гэта НТВ нейкі. Няўжо праўда, што гэта іншаземнікі да нас уже прыедуць? Ці могуць быць іншаземнікі? Ну, могуць. Які адсотак маем? Ой, малы, вельмі малы. Але гэта тэарэтычна магчыма, але пакуль што не бачна ніякіх доказаў, бо ён ляціць пакуль што сугуба па балістычнай траекторыі. То бок ён не паскараецца, не замедляецца, ён проста пралётвае нашу сонечную сістэму наскрозь і ўлятае. Адкуда ўзялося вось гэтая ідэя, вось гэтая думка, што гэта іншапланетнікі, калі ўсё так вось... І чаму кажаш, што гэта штучнага паходжання? Ну, тут ёсць такі вядомы гарвардскі астраном Лоэб, які лічыў, што пэўна штучнага паходжання быў першы аб'ект, які залятаў у сонечную сістэму з міжзорнай прасторы. Гэта быў Оumuamua у 2017 годзе, вось. І ён вёў сябе некалькі страннавата, бо гэта па ўсіх сведках быў астэроід, але ён пачаў паскарацца, калі ўлятаў ад Сонца, і таму ўсё ж такі гэта, пэўна, была ўсё ж такі камета, бо паскарацца могуць толькі каметы. Вось, але гэта было неяк странна у нейкім сэнсе. Вось, і зараз ён ізноў-такі падняў хвалю, ізноў-такі, таму што у яго арбіты гэтага аб'екта ёсць некалькі асаблівасцяў. Вось, напрыклад, калі ён будзе найбліжэй да Сонца, то Зямля будзе наадварот ад Сонца, на 180 градусаў туды-сюды. То бок мы яго будзем вельмі дрэнна бачыць. Па-другое, ён ляціць блізка да плоскасці экліптыкі, дзе ў нас у асноўным варочаюцца нашыя планеты. І ён будзе пралятаць, блізка, але гэта астранамічна блізка да Марса, Венеры і Юпітэру. Астранамічна блізка, гэта там десяткі мільёнаў кіламетраў, насамрэч. То бок шмат, насамрэч. А да Сонца ў нас 150 мільёнаў кіламетраў. 143, так. Прабачыце, 143 мільёнаў. У мяне, я ж трывожнік, а вось той Оumuamua візіт, ён чым скончыўся? Уляцеў. Ніхто не пашкодзіў сваю аўтамабіль, кватэру, дзяўчыну, не развёўся, нічога не было такого. На жаль, так? Няма драмы, драмы не было. Не, мне падабаецца, калі гэта талерка. А калі гэта талерка? Калі гэта талерка, гіпатэтычна. Ці іншапланетнікі могуць прыляцець к нам з мірам, ці дзеля чаго? Гіпатэтычна. Тут усялякія ёсць меркаванні. Вось якраз такі у апошнія проста гады, калі вось гэты Лю Цысіль напісаў сваю вось гэтую трылогію пра зямлю і пра будучыню і пра тое, як зямляне ваявалі з праксіма-цэнтаўрыанамі, гэта стала папулярнай гіпотэза чорны лес ці цёмны лес. Гэта калі усе цывілізацыі, гэта вось такое вырашэнне для парадокса Фермі. Парадокс Фермі гэта такі, што калі ў нас ёсць нейкія цывілізацыі акрамя нашай зямной, то чаму мы іх не бачым? Вось. І ён кажа такую штуку, што, можа быць, мы іх не бачым, бо як толькі нейкая цывілізацыя становіцца вядомай да іншай цывілізацыі, яна спрабуе яе знішчыць. Вось. І таму у нас такі цёмны лес, і ніхто, значыцца, не выпірае. Я хочу дадаць, у мяне есть правераная інфармацыя. Чытаю. Ванга нібыта прадказала кантакт з пазаземным розумам у перыяд з 2025 да 2029 года. Супадзенне? Не, я думаю, што гэта не супадзенне. Ці можна гэтыя факты неяк звязваць? Ці рыхтавацца, нейкія сукенкі рыхтаваць да сустрэчы ўсё ж такі? Кантакт з пазаземным розумам. Кантакт з пазаземным розумам можа быць у любы час, насамрэч, бо пакуль што мы самі да іх даляцець не можам, але яны могуць даляцець да нас. Вось, напрыклад, гэты аб'ект таксама можа быць... Калі маюць тэхналогіі.
Дакладна, Адпаведныя, дакладна, якраз такі. Вось. Але тут, гэта такая навуковая тэма, якая мае такую доўгую гісторыю. Насамрэч, сімпозіумы былі ўжо ў 1950-х годах, і потым яшчэ былі такія. Вось, насамрэч, дагэтуль ёсць такая ініцыятыва сеці, дзе мы спрабуем знайсці іншапланетны розум. Але, гэта такое, ведаеце, у нейкім сэнсе гульня такая навуковая. То бок, гэта ўсё ж такі мае навуковую аснову, але гэта такія гіпатэтычныя аб'екты, вось, як там, напрыклад, некаторыя часцінкі, якія мы спрабуем знайсці і не можам ніяк знайсці. Вось. І ў гэтым нават меней верагоднасці лічаць у асноўным навукоўцы, чым знайсці вось гэтыя часцінкі. Бо камета больш верагодная. Так. Версія. Больш верагодная версія, што камета. Бо яна такая ўсё ж такі з нейкім такім арэолам. Яна вялікая, якога яна памера, калі там з Гомелем ці з Манхэттанам параўноўваць? Значыцца так. Тут заўсёды праблема ёсць, што мы не ведаем, з якога матэрыялу яна зроблена. Калі гэта такая класічная камета, яна можа быць адносна невялікай. Гэта можа быць там нейкія сотні метраў ці кіламетр у дыяметры. Вось. А калі гэта астэроід, то астэроіды яны больш цёмныя, звычайна, і калі паглядзець на тое, дзе ён знаходзіцца, то атрымоўваецца, што ў яго памер гэта 20 кіламетраў. 20 кіламетраў гэта такі вялізны астэроід, насамрэч. І гэта добра, насамрэч, таму што ён быў знойдзены вось гэтай самай сістэмай Атлас, а гэтая сістэма Атлас якраз такі прызначана для таго, каб лавіць астэроіды, якія могуць сутыкнуцца з зямлёй. Вось, і мы яго ўбачылі зараз на падыходзе. А вось у Муамуа мы знайшлі, калі ён ужо улятаў. І гэта якраз было для нас недобра, бо калі б ён так у нас праляцеў і ў зямлю ўляцеў, мы б нават не ведалі. А што адбываецца, калі ўлятае ў зямлю? Ці ўлятала нешта ў зямлю? Ды хутка пазнаем. Дыназаўры. Не, каб зразумець, гэта там... Дыназаўраў знішчылі. Наколькі гэта небяспечна, усе памруць, ці, мабыць, нешта? Усе памруць наўрад ці, вось. Не ўсе памруць. Не ўсе памруць. Гэта ж залежыць, па-першае, ад памераў каметы. Ад памераў. Яна можа быць таксічнай нейкай там? Таксічнай, можа быць, але там усё ж згарыць у атмасферы ці пры імпакце, пры ўдары. Вось. І там нічога такога звычайна вельмі дрэннага ўсё ж такі не ёсць. То бок радыактыўнасці там не будзе, вось, а калі там нейкі цыянід, які там бывае ў нейкісці, так ён згарыць проста ўсё. Але ж гэта узнімецца хваля вышынёй некалькі Гэта можа быць, калі 20 гэта ўсё знішчыць. Колькі, напрыклад, часу, вось, зноў гіпатэтычна, гэта зямля. Сюды падае камета. На супрацьлеглым баку колькі часу застанецца чалавеку, пакуль вось гэтая хваля... Збегчы на Марс? Не, застанецца жыць. А гэтыя ўсе памруць? Якія? Вось тут якраз памруць. Так, а вось супрацьлеглы бог. Там, значыцца, спачатку будзе такая вось хваля, будзе спачатку паветраная, але яна будзе такая не вельмі моцная, а потым можа дайсці вось якраз такі вада. Вось вада дойдзе там некалькіх гадзін, наколькі я памятаю, то бок некалькі гадзін яшчэ застанецца. Гэта практычна будзе вось як цунамі, бо хуткасць волн будзе практычна тое ж самае хвалі. Вось. І хвалі ходзяць вось ад цунамі, вось, напрыклад, на Камчатцы было, вось там яно праз некалькі гадзін дайшло да супрацьлеглага боку акіяну. То бок тут будзе тое ж самае. Але ж дашло. Пішуць, што вось гэтая кульмінацыя назіранняў за тым, што ляціць і, мабыць, нас не заб'е, чакаецца ў лістападзе, снежні 25-го года. І менавіта тады навукоўцы будуць разумець, што адбываецца насамрэч. А гэта будзе дакладна, ці толькі калі яна как-то штурхане нас. Зможам мы назіраць гэта? Да не назіраць. Зможам мы ведаць, што ўжо вось снежань пред калядамі і ўсё. Не рыхтавацца. Падарункі не набываць, напрыклад.
Практычна так, бо калі ён проста балістычна пралётвае, дык якраз у гэты час ён будзе найбліжэй да сонца. Вось, гэта будзе не самы добры час яго назірання. Як я ўжо казаў, ён будзе за сонцам якраз. Вось, можна будзе назіраць перад тым і пасля таго, як ён сонца перайдзе. Вось. І вельмі блізка да сонца таксама не вельмі добра назіраць, бо там выпраменьванне ідзе, там карона сонечная і так далей. Але мы будзем ведаць, я думаю, нават хутчэй, бо якраз такі зараз мы удакладняем яго траекторыю, вось, і якраз гэта будзе вельмі інтарэсна. Дзякуй вялікі, Іван. Дзякуй. Не хвалюйцеся, шановнае гаспадарства, усё будзе добра праляціць. З нами был специалист и по НЛО, и по Ванге, и по кометам, и по всему. Это был Иван рэлятывісцкай астрафізіцы Иван Сіўцоў. Вось як. Прыходзьце до нас яшчэ з гэтымі навінамі. Ну, а мы не хвалюемся и далей ідзем, а едем у Норвегію зараз. Вот идешь на пляж, можно взять пакетик и пособирать мусор на пляже, чтобы во время прогулки, чтобы как бы природе помочь. То есть чужой мусор? Нет чужого мусора, планета одна. Что за странное мышление? Какой чужой мусор? Весь мусор твой. В Норвегии как-то относительно чисто. Ну, не будем говорить относительно Минска, но, наверное, относительно других стран Европы. Но это не потому, что в Норвегии много убирают, потому что в Норвегии мало сорят. Нет такого, что с каждое утро в 6 утра ты слышишь, как выходят толпы людей с метлами и начинают создавать этот бит белорусского утра, под который просыпается весь район. Мы приехали на Сула-Странд. Это не самый длинный, не самый большой, но мягкий, нежный песок, очень красивый, мы любим этот пляж. Немножко тут с температурой не очень, но песочек как надо. Ну, дети купаются чаще всего, да? Ну, они зимой так же, в общем-то, себе ведут. Норвежцы способны купаться при любой температуре, особенно с учетом того, что здесь Гольфстрим, и температура воды может зимой быть теплее, чем температура воздуха. Норвежцы, мне кажется, иногда даже одеваются только по календарю. Сейчас на календаре лето, значит, одеваемся в шорты и майки, независимо от того, какая погода. Удивительная страна Норвегия, удивила она нас буквально на 2-й год жизни. Я со студенческой визой, беременная, учусь на 2-м курсе магистратуры, а муж мой уже, получается, магистратуру закончил и получил предложение на место в аспирантуре. И как бы вот он получил этот контракт в августе, начал работать. В сентябре мы просто, гуляя вечером мимо банка, говорим, давай зайдем, спросим просто, что надо, чтобы получить кредит на дом вообще. Я такая предполагаю, что нам сейчас выдадут список, что нам надо 10 лет прожить, иметь постоянный вид на жительство, иметь 2 зарплаты, хороший стартовый капитал, что-то там еще, целый список всего, и мы оттуда уйдем. Девушка очень такая приятная, помню, как сейчас ее. Она такая взяла наши идентификационные номера и сказала, мы завтра вечером пришлем вам сумму. Мы такие, ну ладно, сомнительно, но окей, как говорится. И пошли мы домой, на следующий день нам присылают, что вы можете рассчитывать 90% стоимости жилья. Мы зашли посмотреть, сколько стоят дома, и мы понимаем, что в эту сумму очень много разных квартир. Даже можно найти дома с 2-3 спальнями. После съемной белорусской комнаты, потому что мы снимали комнату с моей подружкой на 2, в которой комнате жила я с мужем, это была край мечтаний. То есть я уже пересекла свою... то, о чем я раньше когда-либо мечтала. Ну что там, НЛА? Каментары. Андрей и комментары. Так, эта тема сапраўды мы трапілі. Лепей тэма была толькі пра як вырошчваць агуркі і памідоры. Кожны дзень бачу неапазнаныя аб'екты. Праўда, не ўсе лётаюць. Та жарт. А я кожную раніцу побач бачу гэты аб'ект, і ён лётае. Лётае? Тыгы-дыки. Але тыгы-дыкае. Так, праўда, ляціць камета на зямлю. Хай упадзе на той самы бункер. Пра што это? Ха-ха-ха, палітычны жарт. Я чытала, што гэта іншапланетны карабель.
Я так само читаў. Але гэта... Да. Зонд, нібыта. Зонд. Инопланетяне вырашили вмешаться в наш кошмар на Земле? Это питание. Нічого, ми не будемо. Додать трошечки кошмарику яшчэ. Якого кошмарку? Вони такі добрі. Ну, чаму не? Я ведаю, што ляцяць іншапланетнікі, я іх сёння ўначы бачыла. Вау. Няхай яны пралетаюць, толькі яны разбяруцца з палаумнымі дзедамі, бо нам не пад сілу. Не ведаю, хто гэта такі. Не трэба, як кажуць, палітыкі з сябе здымаць адказнасць. Не трэба. То НЛА, то амерыканцы, то нехто. Самі ўсе павінны ўсё рабіць, сказала яна, і ўсё. Мае рацыя, а? Да. Катька-то, разумная. Вітаюць нас з Кахеці, грузінам нашым гаспадарам, знаёмым, сябрукам, всім прывітанне. Некалькі разоў до нас заляталі кажаны. Уражанняў было шмат для нас, а яшчэ больш для кажаноў. Вось такія кантакты з НЛА. Так, падабаюцца мне кажаны. Так. Ну і нарэшце, зямля з'ехала са сваёй асі. Прыкметы зараз не збываюцца ніякія. Зямля з'ехала, людзі з глусту з'ехалі. Ну і што? Ну так жывем, такое жыццё. Дзякуй табе вялікі. А зараз музыка для цябе, каб ты перапынашак зрабіў, каўкі папіў, усялякае такое. Дзякуй. Ура! Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти грізна, суміш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спотворена, небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце. Пам'ятай про це, моє сонце. Та тіли кинджали не здала жалю її.
Добрый день, шановное господарство. Катерина Раецкая и Денис Дудзінскі вітаюць вас у студыі «Раніцы з Белсатом». Сёння першая недзеля жніўня, хутка восень. Хутка восень, але Хутка не сумуем. восень, Наперадзе цэлы месяц і трэба шмат чаго паспець. Хутчэй бы восень. І пачнем з анонсу на бліжэйшыя гадзіны. Вось што вы ўбачыце. Мама, ён у Панаме. Разам з Сашым Гойшыкам паедзем па краіне, якую завуць мостам паміж кантынентамі, акіянамі і культурамі. Уцягнутае бацькоўства. Міф ці норма? Паразважаем з прадпрымальнікам і татам Лявонам Халатранам. Польская стыпендія для творчых беларусаў. Высветлім, як падацца і якіх бонусаў чакаць. Ну і яшчэ раз нагадаем, сёння мы пытаем у вас пра кантакты з неапазнанымі і, мабыць, апазнанымі лятальнымі аб'ектамі. Было у вас такое ці не? Бачылі вы гэта ўсё? Мабыць, размаўлялі нават? Чакаем вашых каментараў. Антрапаморфны ксенаморф. Там такі. Чакаем вашых каментараў. Фільм «Чужы». Інстаграме, адрес на экране, на YouTube-канале Белсат Лайв і на афіцыйных старонках Белсату у Фейсбуку, Аднакласніках. Вось. Вось. А Саша Гойшык заўсёды дбае пра сваю бяспеку і зараз ён у Панаме. Мама, я ў Панаме. А ці ведалі вы, што гэты галоўны ўбор быў створаны ў Эквадоры, але ён стаў вядомым дзякуючы рабочым, якія будавалі Панамскі канал. Менавіта адсюль капелюшы экспартавалі ў ЗША і нават прэзідэнт Рузвельт насіў такі, калі адкрываў канал. З таго часу Панамка пайшла ў народ і засталася. Прывітанне, сябры! Я, Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы перанесемся ў Панаму, краіну, якая з'яўляецца мастом паміж кантынентамі, акіянамі і культурамі. Тут жыве дух свабоды, а сэрца краіны – Панамскі канал. Панамскі канал – адна з самых грандыёзных інжынерных пабудоў чалавецтва. Ён злучае два акіяны і эканоміць тыдні шляху. Будавалі яго ажно двойчы. Спачатку французы ў 1881, але не справіліся. Потым за справу ўзяліся амерыканцы, і ўжо ў 1914 годзе праз канал прайшлі першыя караблі. І толькі ў 99 годзе ён перайшоў пад кантроль Панамы. Прайсці праз канал задавальненне не таннае. Круізны лайнер можа заплаціць за гэта нават да $400 000. Гэта прыносіць траціну ўсіх даходаў Панамы. Панама-Сіці – гэта дубайны лаціна-амерыканскі лад. Хмарачосы, банкі, офісы. Але варта сысці пару кварталаў бок, і ты пабачыш старую Панаму з каланіяльнымі вулачкамі. Тут нават ёсць сапраўдны горад злодзеяў, былы раён бандытаў і кантрабандыстаў, цяпер крымінальнае гета і экстрэмальны турыстычны атракцыён. Плывучы на райскія выспы Бокас-дель-Тора, я патрапіў на паром са знаёмай беларускаму вуху назвай Клайпеда. І нават пазнаёміўся з машыністам, украінцам Юрай з Літвы. Ён пабачыў сцягі на маім скутары, запрасіў на экскурсію і нават прадставіў мяне капітану. Мы сябруем да гэтай пары. А ўжо на саміх выспах я выпадкова пазнаёміўся з украінскай парай, якая валанцёрыла ў хостары, дзе я пасяліўся. У нас нават знайшліся агульныя сябры. Такі вось маленькі свет і вялікая беларуска-украінская салідарнасць. Дарэчы, у Панаме скончваецца панамерыканская шаша, якая павінна спалучаць паўночную і паўднёвую Амерыку. Дар'енскі прабел – гэта 100 кіламетраў непралазных джунгляў і балот, кантраляваных картэлямі. Таму мне давялося даслаць самалётам свой скутар у Калумбію. А падрабязней пра мае панамскія прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Вяртаемся на нашу канапу і вітаем новага госця. Гэта прадпрымальнік, культурніцкі дзеяч і тата Лявон Халатран. Добрый дзень. Добрый. Тэма размовы у нас сёння, я б сказаў, нетрадыцыйная, традыцыйная, але ж нетрадыцыйная, сучасная тэма. Спачатку патлумач, Лявон, што азначае уцягнутае бацькоўства? Уцягнутае?
Ну, я вообще думаю, что это просто батьковство. Просто когда-то что-то пошло не так, и почему-то батьки стали неутягнутыми. Ну, я, честно говоря, искренне думаю, что это норма просто. Норма, я так само не разумею, Вот. а чаму з'явілася гэта спалучэнне? Я не знаю. Это не ко мне, это к редактору вашему. Добре, а што такое тады нармалёвае, давай так, бацькоўства? Бо мы ведаем такія сітуацыі, калі, ну, тата, там, не ведаю, грошы зарабляеце, некуды паехаў, і маці адна ўсё робіць. А вось Ну, калі да. ты бацька уцягнуты, як ці нармалёвы, як гэта павінна працаваць? Я думаю, что просто когда-то такие экономические были предпосылки, что отцы работали, матери там, вот эта вот вся история. А теперь как бы это все более-менее становится в гармонию, и у отцов, наверное, стало больше времени и возможности и информации, чтобы заниматься своим ребенком. Вот. Далеко не все равно это делают, но как бы это норма, и это так должно быть. Что такое утягнуто? Ну, это то бишь ты со своим ребенком проводишь достаточно времени для того, чтобы он вырос, страшно произносить слово, нормальным. Вот. Адекватным. Просто, чтобы он вырос человеком полноценным. Вот. Слухай, вось кажуць, ці насамрэч гэта так, што бацькам становішся не тады, калі нарадзіўся дзіцёнак, а пасля. Я был на парных родах, это еще в Минске было, и да, как бы первые сутки ничего не понятно, это шок, мне дали его подержать, и я как бы был вот в этом в родильной, и тогда было непонятно, что я батька. А батька, я понял, что вот оно все пришло, когда мы уже там через несколько дней пришли домой, и я лег, положил его на себя, и такой, ёшкин кот, думаю. Ну вот и началось, как бы. Когда бытовуха началась. Вот. Ты сказал парные роды, это что, ты побольше? Да. Когда ты сидишь в предродовой вместе, ждешь, вот пока все это произойдет раскрытие, а потом идешь в родовую, и там стоишь рядышком. Но мне не дали постоять возле непосредственно с той стороны. Они очень боятся, что мужчины падают в обмороки, и они мне запретили. Вот, и я стоял у изголовья, как бы. Ну, там как бы многое видно, но вот прям сама картинка не видна была. Вот, поэтому. Но я бы хотел. А что это дае? Ну, ось парные роды. Побачив ты роды, ці не насколько побачив? это сложно, насколько это больно, сложно, да, и типа через что проходит женщина, когда рожает. Да я на слово веру. Я веру. Не, я посмотрел, это было, как бы очень, эмоционально и очень так, типа... А гэта адлюстроўваецца потым на твоих адносінах з жонкай? Нет, есть миф про то, что ты потом не захочешь жену, но мне кажется, это полная чепуха. Тады ў мяне ёсць чэк-ліст. Ты казаў, што пасля, калі вы прыехалі з дзіцяткам, пачалася бытавуха. Давай так. Окей. Што рабіў, што я хацела сказаць? Ці змяняў ли падгузнік? Да, очевидно. Уначы ўставаў, каб нешта там зрабіць? Грудзю пакарміць? От, прабач. Ой, што яшчэ рабіў з таго, што у такой сітуацыі патрыархальнай робяць жанчыны? Ну, вот в первое время основная сложность это укладывать спать, или вот особенно ночью, потому что там же циклы сна абсолютно другие, типа всю ночь нужно вставать, ну и мы, конечно, ты не выспавшийся, постоянно ругаетесь, типа кто будет вставать и так далее. Но я вставал, честно, вставал сколько мог, может быть, чуть-чуть меньше, чем она, но вставали и укачивали. Вот это. У меня был шар такой надувной, и я на нем вот... Это добра. Гімнастычны вось гэта. Ну, типа, і весела. А як ты лічыш, вось кажуць, што нібыта ў жанчыны гэта генетычна, і неяк яна разумее, калі становіцца маці, што рабіць, як трымаць, як карміць. Ці гэта разам можна навучыцца, і тата таксама разумее, таксама як маці. Я думаю, что у него быстрее чуть получалось, очевидно. Вот. Я думаю, что есть определенные природные механизмы, которые им, женщинам, позволяют быстрее чуть-чуть сориентироваться. И вот. Но я думаю, что да, я все делал тоже хорошо. Вот. Слухай, а я ведаю, ты живешь особно отсюда. Да. Я сейчас живу... Сколько год ему? 8. 8, ага. Ну вот он сейчас гостит у меня. А гэта не перашкаджае
ну, быць такімі блізкімі. І гэта нармалёвая сітуацыя, у якой шмат сем'яў жывуць Ну, особенно сейчас, да. асобна. Вось як падтрымліваць гэты кантакт, не толькі калі вы разам і побач, а калі вы на адлегласці, якія ёсць лайфхакі, не ведаю. Ну, разговаривать по видеосвязи — это сразу провал, потому что дети вообще не могут концентрироваться на видеосвязи и просто не разговаривают. Ну, вот. Я не знаю даже, какие лайфхаки есть, потому что, условно, когда он там, и мы не видимся, то мы очень редко там можем переписаться, там, когда созвон идет с его мамой. Вот. А так, может быть, пробовать какие-то игры играть иногда, там, в тот же Roblox онлайн. Ну, это реально очень сложно. Но когда нужно просто... Ну, сори, но нужно просто, да, быть рядом или хотя бы чаще видеться. Это самые, как бы... Все остальное — это ерунда, типа. А аб чым зараз можна размаўляць з 8гадовым? І што рабіць? Што рабіць, я вось? Чым? Вось, вы разом, например. Окей. Что можно делать вместе? Ну, во-первых, можно реально играть в игры, потому что дети — это игры. Это Майнкрафт, Roblox, вот подобные игры. И ему реально интересно. Я просто сажу, беру телефон, и мы вместе играем. Это смотреть какие-то видосы смешные. Это делать все, что связано с руками. Ну, там какие-то поделки, рисунки, и вот всякая такая история. Но я сейчас делаю ремонт в баре, и он мне помогает с ремонтом. Ну, в основном... вось вербальная камунікацыя, аб чым размаўляць? Какие темы? Так. Какие пытания он задае? Ну, хороший вопрос. Ну, он может что-то задавать про страны, например. Ему сейчас очень география интересна. Он играет в игру, прости господи, «Захват Европы». Ну, это в Роблоксе такая игра, я не знаю, что делать с ней. Но зато он выучил географию. Он говорит... Зато! А вот мама же поедет в Эстонию, она же будет проезжать в Латвию. Я говорю, откуда ты знаешь? Он говорит, ну я играл в игру «Захват Европы», я бы понял. Сувалский коридор. Добра, а вось гульня «Дапамажы тату адрамантаваць бар», чым памагае, што падабаецца яму, і ці ты даеш задачы, ці ён сам абірае? Это не важно. Он быстро теряет тоже концентрацию, и ему надо давать по чуть-чуть, как бы маленькие задания, которые он выполняет. Он быстро охладевает к ним. Самое продолжительное это было бить молотком по стене. Он там надолго завис. З захватом Европы разом гэта цікава выглядае. То есть есть какой-то разрушительный момент. Распавядзі, што за бар, калі гэта не секрет? Не секрет. Мы открываем вот с коллегами, с командой на Сольце, улица Солец, вот, и открываем... В Варшаве. Да, бар в Варшаве. Вот. Ну, это такой бистро-бар, вот. Будет называться... Там есть антресоль, ну, знаете, такой надстройка, вот, и это улица Солец, и мы объединили эти две штуки, получилось антресолец. Название антресолец. У тебе ж есть еще и культурная простора. Да, квартира 27. Это там же? Не, это разные вещи. Квартира 27, но мы сейчас продлили сбор, вот, и он будет до конца лета. Но сейчас такой пассивный период, честно говоря. Во-первых, потому что и нужно в баре чуть больше уделить внимание, а во-вторых, потому что лето, и как бы пространство летом не так необходимо людям, как... А что за простора, каб зразумець, мабыць, нехто долучится до сбору? Да, может быть, было бы круто. Это вообще майстерня моего сябра Миши, и он художник, он преподает детям, подросткам такой академический рисунок. Вот. И он, собственно, она и существовала уже там достаточно долго, года полтора, а потом я присоединился к нему и говорю, давай попробуем сделать из этого еще пространство, и может иногда сдавать, иногда что-то свое проводить. Вот. И я такое получил. Она очень аутентичная. Туда заходишь, это большая квартира, прям на Хмельной. Человек 30. Ну, в смысле, там квартира большая, там 3 комнаты, зал. Вот, там два входа, это старая каменица на Хмельной. Что там можно ладить? Все что угодно. Вообще самое популярное, конечно, это Дни на Родину, потому что туда можно прийти, она выглядит как квартира, вот, и полуквартира, полумайстерня, вот, и, соответственно, очень аутентично. Ты не как пришел в съемное пространство, а как будто у друга, вот, празднуешь день рождения. Это, я так разумею, как мы называем Сталинка.
Да. Там еще два входа, есть два подъезда. Один вход этот парадный, второй вход для слуг раньше был. Я прапаную, каб адміністратарам, ну, але не адміністратарам, таким як акторам, быў ось, напрыклад, сын. Каб такі, ну, ёсць хата, павінны быць там дзеці, павінны быць нейкая актыўнасць, ну, каб яшчэ, каб яшчэ, ну, чаму не? Слухай, а вось такое вот асабістае пытанне у 21 годзе ты сядзеў за кратамі. Так. І ты пісаў для сына казкі. Так. Што гэта за казкі былі? Гэта былі добрыя казкі? Ці вось, ой, як мы пераможем? Не, добрые. Это были добрые каски, и их было не так шмат. А в основном я делал ему какие-то поделки, игрушки такие бумажные. С хлеба? Не, с бумаги. А вот. Так можно было так? Ну да. Ну то есть там, короче, можно было с бумаги. Оригами? Типа, скорее, ну у нас там, условно, там был, я нарисовал такое, с длинным языком, как называется? Игуана? Игуана? Хамелеон. Моя жонка. Хамелеон. Ай, пробачь. Денис, ты завсёды нарываешься. И я так вырезал, и у него типа язык как бы можно было двигать, как будто до мухи. Как бы. Ну, в общем, вот такие штучки. Или там наш район нарисовал, там можно было машину передвигать. Ну, в общем, такое. Ну, а в ответ он мне иногда просто присылал свои картинки какие-то. Он же писать не умел. Вот. Ему тогда 3 было, он был маленький. Какая милота. Он так само від адносінаў. Ты культурніцкі дзеяч, я так разумею, перш за ўсё. Ну, наполовину, да. Наполовину. А другая половина — гэта... Прадпрымальнік. А караценька, што яшчэ будзеш ладзіць? Что ў планах? Что ў перспектыве у Лявона Халатрана? Ну, у меня сейчас только вот эти 2 проекта. Это «Кватэра». Ее нужно осенью запустить нормально, как бы уже... Мы удзельнічаем. Окей. Мы удзельнічаем. Чакаем. Грошы давай. Чакаем запрашэнняў. Грошы давай. Чакаем запрашэння, мы ўсё прывязем з сабой. Вось я. Добра. Дзякуй вялікі. З намі быў прадпрымальнік, культурніцкі дзеяч і уцягнуты бацька. Мы зразумелі, што уцягнуты. Вось зараз разам. Лявон Халатран, наш сённяшні госць. Ну, а мы слухаем Джей Морс. Хочаш Джей Морс паслухаем? Давайте паслухаем. Падабаецца. Всё. Альбо проповедь, альбо споведь, усё дым, той, хто больш атрымаў пракаце, святы па радыё у суседняй палаце. У шпіталі няма гарачай вады, рыхтаваліся да світанку, гады пакуль няма на вуліцах танкаў. Як ты, я спадзяюся, было варта, амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты, вырай, не далятаем так, што бывай. Лістападзе сады, раптам захварэла маці, гады па радыё, навіны ў палаце. Альбо проповедь, альбо споведь, альбо нам пакіне пустыя бланкі, жыццё і мы не спім, чакаем світанка. Як ты, я спадзяюся, было варта, амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты, вырай, не далятаем так, што бывай.
Давай. Джей Морс, вітаю, Андрей. Прывітанне. Зноў. Што там у цябе ёсць цікавага? Распавядаю вам, сябры, куды можна пайсці ў бліжэйшыя дні ці цягам гэтага тыдня. Па-першае, Беларусі. У Беларусі, конечно, а дзе ж? Мы ж у Беларусі. Безумоўна. Значыць, сярод зеляніны і спакою батанічнага сада ў Менску учора пачаўся, а сёння працягнецца My Way фестываль. Вось гэта імпрэза пад адкрытым небам, яна аб'яднае мноства тэматычных зон. Там йога, функцыянальныя трэніроўкі, гваздастаянне, прабачце, танцавальныя майстар-класы па зумбе, дэнсфіт і всякага такім вот розным невядомым мне словам. Всё гэта даступна кожнаму. Ёсць зона ароматэрапіі, дзе можна будзе пазнаць пахі, як яны ўплываюць на настрой, на самаадчуванне. Спецыялісты падкажуць, як працаваць з пахамі і гэтак далей, на карысць свайму целу. У продажы там экапрадукцыя, касметыка, упрыгожванні, сувеніры, дзіцячая зона, все, што заўгодна, калі ласка, Менскі батанічны сад сёння да самага вечара. Што яшчэ? Што яшчэ ў нас? Мы ведаем, што лета — гэта пара адпачынкаў, якое ёсць, якое маем, правда? Каму горы падабаецца больш, да? Каму мора, вы турысты, вы это разумееце. А каму лыжы, так? А камусьці падабаецца вадаспады. І вось вы зараз бачыце відэа. Гэта не Чілі, дзе там яшчэ вадаспады ёсць? Паўсюль, акрамя Беларусі, але не на вашых кадрах Мікашевічы. Там, дзе гранітныя кар'еры, там заўважылі самыя незвычайныя, а правільнее сказаць, зусім абсалютна незвычайна для нашай краіны вадаспады. Карацей, даю вам наводку Мікашевічы і паглядзець такую вельмі рэдкую для нашай краіны прыгажосць. Ага, цікавенька. Сінк, гэта кар'ерная лесвіца. Ну, вадаспад — гэта лесвіца, кар'ерная лесвіца. Разумелі? Што яна мае на ўвазе? Ай, усё, вы некі не смешны. Як у Меладзе, вниз па кар'ернай лесвіцы. Ну ўсё, давайте... Так, наш наступны матэрыял для таленавітых беларусаў, шаноўнае спадарства. То бок не для мяне. Глядзіце. Паўгода творчасці і магчымасцяў. Менавіта гэта дае стыпендыяльная праграма «Гаўда Палёнія». Яе арганізатары — Міністэрства культуры і нацыянальнай спадчыны Польшы і Нацыянальны цэнтр культуры. Штогод яна запрашае маладых творцаў з Беларусі, Украіны ды іншых краін усходняй і цэнтральнай Еўропы ў Польшу. Праграме ўжо 20 гадоў. За гэты час падтрыманыя былі больш за 1000 творцаў. Кожны год з 1 лютага да 31 ліпеня удзельнікі жывуць у розных гарадах Польшы, працуюць над сваімі праектамі і развіваюцца пад кіраўніцтвам вядомых польскіх мастакоў, рэжысёраў, музыкаў да іншых творцаў. Польскі бок цалкам фінансуе удзел у праграме, дае штомесячную стыпендыю і аплачвае пражыванне, каб удзельнікі маглі засяродзіцца толькі на творчасці. Сёлета стыпендыі «Гаўда Палёнія» атрымалі 48 дзеячоў культуры, з іх 22 беларусы. У праграме ўдзельнічаюць маладыя творцы з самых розных сфераў: літаратура, музыка, тэатр, кіно, танец, фатаграфія, пераклад, выяўленчае мастацтва, ахова спадчыны, мастацкая крытыка, падача конкурсная. Для яе патрэбны асабісты творчы праект, творчае партфоліа і 2 рэкамендацыі ад прафесіяналаў. Заяўкі прымаюцца штогод, звычайна да сярэдзіны кастрычніка. Сярод беларускіх стыпендыятаў акторка Купалука Валянціна Гарцуева, паэт Алесь Плотка, мастачка і музыка Анастасія Рыдлеўская, а таксама рэжысёрка, акторка і тэатральная педагагіня Жэня Давідзенка. А вось яна, беларускую стыпендыятку Гаўде Полонія, тэатральную рэжысёрку, акторку, драматургіню Жэню Давыдзенка. Вітаем у студыі «Раніцы з Белсатам». Жэня, добрай раніцы. Добрай раніцы. Вельмі прыемна. Прыгожае, вось гэта ўсё. Беларускі дызайн, это цуда, так. Цуда, як прыгожа. Ты была стыпендыяткаю праграмы, пра якую казаў Дзяніс, ён добра... Гаўде Полонія. Дзякуй. Што гэтая праграма дала, дае і дасць... Наогул, што гэта за праграма? Гэта цудоўная стыпендыя, якая даецца на паўгады для, па большай частцы, людзі з Украіны і Беларусі і з абсалютна розных дзедзін мастацтва, в сэнсе, што гэта можа быць музыка, літаратура, ахова нейкіх забыткаў і так далей. І яна дае, ну, самае галоўнае, такое по-польску, вejście w środowisko, w sensie daje możliwość znajomstwa z różnymi polskimi dziejaczami, jakie zaraz jakby w Polsce. I sens w tym, że to taki jakby kulturalny most pomiędzy białoruskiej i polskiej kulturą, jakby
Як выглядае падача на гэта? Не тое, як запоўніць анкету. Вось ты там падалася, цябе абралі, і далей што гэта? Лекцыі, курсы, нейкая праца? Галоўнае ў гэтым праекце гэта праект, які ты, в прынцыпе, зглашаеш. І в рамах 6 месяцаў, як бы, там ёсць 2 накірункі, што як бы все зроблена для таго, каб было максімальна нейкіх там знаёмасцяў. І, як я кажу, што, тыпу, каб кожны культурны творца мог нейк вайсці ў гэтае поле, якое незнаёмае, і рэалізаваць свой праект нейкім чынам, які... Там ёсць камісія нейкая? Калі анкеты прынимаюцца, то, канешне. Што ўплывае, што можа паўплываць на тое, каб заяўнік змог зрабіцца? Гэта будзе сугуба маё асабістае меркаванне, но мне падаецца, што сам праект, тому што я, напрыклад, спрабавала знайсці штосьці паміж польскай і беларускай культурай, тому што мы маем шмат нейкай такой wspólnej тэрыторыі. Што гэта было? Я выбрала раман Флар'яна Чарнышевіча «Надбярэзніцы» і зрабіла з гэтага п'есу, з гэтага рамана. Ага. Вось. У нас ёсць інфармацыя, што гэта чалавек, пісьменнік іміграцыйнага беларускага паходжання. Так, таму што ён, па-польскі гэта называецца «Всходні крэсы», гэта такая тэрыторыя сучаснай Беларусі, былой Польшчы, і якраз такі ў гэтым рамане апісваецца жыццё гэтых людзей, якое проста адбывалася на працягу бясконцых войнаў, рэвалюцый, гэтак далей. І сам раман якраз такі апавядае з самага, можна сказаць, дзяцінства аўтара, он там фальсіфіцыруе сабе, як бы мешае з іншымі людзьмі, і он просто абрываецца, то бок там няма нейкай кропкі, што тыпу і мы там памерлі, альбо яшчэ штосьці. Оно просто сканчваецца як бы такім трохкроп'ем, і якраз такі апавядае о вось гэтым такім цікавым жыцці палякаў, беларусаў, украінцаў і расейцаў на адной тэрыторыі, пра все гэтыя моўныя барацьбы, рэлігійныя, у школах і там далей там все, што звязана з касцёлам і праваслаўнай, напрыклад, царквой. І далей всялякі там падпольны рух і, канешне же, каханне на фоне гэтага ўсяго. І цікавыя розныя аспекты, як людзі, напрыклад, у вёсцы, таму што яны мараць пра адбудове Польскі, і як бы што для них, напрыклад, гэта такая мара, то бок краіна гэта што-то, што проста чаго чалавек прагне, але гэта такое нейкае проста невядома што. І што, напрыклад, там адна з, напрыклад, часткаў ёсць, што адна з сямей вырашыла, каб іх дзіцёнак выэміграваў, да светлага будучага, і яны едуць праз лес, і проста там рандомны знаёмы кажа, куды вы едзеце, вайна пачалася. Яны такія, добрый вечар, як бы. Так, і што гэта такая невядомасць, ніхто не... Это зараз мы сидзім і все ведаем, а што людзі жылі, як бы, хто што данёс сасед, штосьці. Ніхто нічога, так. Так, і невядома, калі гэта вайна пачалася, і калі яна скончыцца, і там вось гэта пераплеценне, рэвалюцыя, вайна, і проста слова за слова, і людзі проста... змагаюцца за сваю нейкую будучыню. То бок ты ўзяла раман Чарнышевіча, напісала тэатральны сцэнар. На падставе, як бы, я взяла за выснову, і мне было важна захаваць мову. Таму што гэта было вельмі цікава, калі я размаўляла за сваімі польскімі сябрамі, асабліва там тых, хто добра ведае польшчызну. Для них складана чытаць гэтую кніжку. А я, чытаючы яе па-польску, я часамі не патрабую гэтых зносак, тому што я разумею якраз такі гэтую мову там з Палесся, тому што это такая моцная мешанка польскага, расейскай і беларускай, і украінскай. І мне было важна захаваць менавіта гэту мову, тому што яна знікла, тому што всходнія крэсы, людзі, якія там жылі, альбо выэмігравалі як Чарнышевіц, альбо іх проста забілі бальшавікі, тому што яны былі невыгодныя. Вось. І таму гэта як бы культурнае наследство, оно просто знікла. І, напрыклад, таму гэты раман, гэта такая важная кніжка, якая не вельмі папулярная, але менавіта, каб адчуць і зразумець, што гэта было, там, дзе зараз проста лясы альбо новыя нейкія вёскі, як бы як гэта выглядала, гэта вельмі цікавае такое дасвядчэнне. Дык ты ж рэжысёрка. Я рэжысёр. Ты маеш на руках матэрыял. Так. Будзе спектакль? Спадзяюся, я в тракце працы над гэтым, таму што, спачатку трэба было прыгатаваць добры тэкст, каб ён таксама ясна, што раман перарабіць у п'есу, каб яна не цягнулася 5 гадзін. Это працэс.
Вось, ну і зараз мы вядзем перагаворы з кіраўніком тэатра, які быў у мяне куратарам. Як гэта можа выглядаць, калі і гэтак далей. Дакладна будзе нейкае перфарматыўнае чытанне, в сэнсе такая прэзентацыя тэкста без, ну, такіх... Чытка. Так. А далей паглядзім. Прабач. Маем такую інфармацыю. Ты плануеш паказаць пастаноўку ў Гданьску. Я думаю, что мы сминимизируем планы. Амбіцыю. Так. Ну, не то, у меня амбіцыі-то велізарныя просто. Але пакуль не зразумела, як гэта будзе, так? Так. І таму дакладна будзе нейкае чытанне з такой формай, як гэта можа выглядаць. Зразумела, каб гэты матэрыял... А каго бачыш ужо ў галоўных ролях? Якіх акцёраў? Чціцоў. Акцёраў. Гэта дакладна будуць акторы тэатра Выбжэжа в Гданьске. Вось, а все астатнія таямніцы. Ну, добра, вось калі зробіш, тады там і сюжэт будзем здымаць з прэм'ерай, мабыць, гэта перародзіцца ў спектакль. Дарэчы, у цябе ж былі гатовыя ўжо спектаклі, калі ты падавалася на праграму, дадому наўпрост 10 гадзін язды, расстраляныя. Расстраляныя мы ведаем, бачылі матэрыялы. Раскажы, ці паўплывалі гэты досвед і гэтыя спектаклі на магчымасць далучыцца да праграмы? Я думаю, да, як любое досведчэнне, в сэнсе, што ты як чалавек, які прапаноўваецца і на гэта ўсё, паказваеш, што ты маеш нейкае дасвядчэнне. І, напрыклад, гэтыя два праекты проста як бы паказваюць мяне як чалавека, які ўмее перапрацоўваць нейкія дадзеныя і там пісаць тэксты драматычныя і гэтак далей, таму што я, ну, падавалася як трохи такой міждысцыплінарны творца, в сэнсе, што як і напісаць тэкст, так і зрабіць перфарматыўнае чытанне, ну, чытку. Вось, таму я думаю, што в гэтым плане яно дапамагло. Слухай, вось спектакль-канцэрт расстралянай, так? Так. Я разумею. Чытаю. Прысвечаны чорнай ночы 1937 года і расстраляным беларускім паэтам. Яго прэм'ера адбылася 29 кастрычніка 2024 года ў польскім Сопаце і прайшла яна ў фармаце спалучэння жывой музыкі, літаратурных тэкстаў, дакументальных сведчанняў і візуальных інсталяцыяў. Чаму такі фармат? Увогуле, як гэта можна спалучыць усё? Вось гэтую трагедыю, музыку, паэзію, вершы. Ну, неяк як у мяне атрымалася, я жартую. У мяне пачыналіся пра ўсё гэта думкі з пункту, ну, калі шчыра, з пункту гледжання таго, што я не бачу, як я магу камусьці сказаць, заграй мне вось гэтага аўтара. В сэнсе, што для мяне гэта так дзіўна і, напэўна, незбыт шчыра. І таму я падумала, якую я магу зрабіць форму, каб гэта было з майго пункту гледжання шчыра, каб гэта не было фальсіфікацыі, таму што у гэтай тэме не хочацца хлусіць проста. Хочацца, каб, можа быць, часамі гэта занадта суха, але гэта было шчыра і настолькі, наколькі я альбо людзі пра гэта могуць даведацца. Без нейкага вымыслу, што ой, гэта быў такі і такі, што я буду неяк дамаўлёваць гэта і гэтак далей. Я як творца маю права на нейкую інтэрпрэтацыю. Ну і таму я прапанавала спаўпрацу сваёй сяброўкі Насці Рыдлеўскай, таму што яна вельмі таленавіта робіць партрэты, проста таленавітая мастачка і спявачка і ўсё, што заўгодна. Ну і неяк так у нас атрымалася, і ёсць другі аспект, што мне асабіста таксама лягчэй успрымаць вершы, калі з'яўляецца дадатковая паэматыка нейкая як музыка, і што часамі, калі ты не можаш паглыбіцца ў нейкія сэнсы, музыка можа дапамагчы іх раскрыць. Ну і вот вырашыла сабраць гурт і паспрабаваць з німі проста гэта неяк раскласці такой гарызантальнай сістэме, што мы проста, я ім прапаноўвала нейкія вершы, мы імправізавалі, і з гэтага штосьці выходзіла. Ну, не штосьці, а выходзіла і атрымалася, і было вельмі кранальна і вельмі важна. Дзякуй табе вялікі, што прыйшла да нас. Прыходзь яшчэ распавядаць пра наступныя свае спектаклі. З намі была акторка, драматургіня, рэжысёрка Жэня Давідзенка. Дзякуй табе вялікі. А мы рушым у лясы Падляшча, стваральнікі праекту «Падляшскія вакацыі». Пратапталі там не адну сцежку.
Dzień dobry. Dzień dobry. U nas taka zadacza nawiedzać Mielnik i Zamkowy Jucharu. Добре трапили, także знаходимося в Мельникові і будемо тепер трохи zobaczymy ту гору, ту городище. Tutaj mają po tej stronie najstarszą taką murowaną świątynię. Już mają ponad 600 lat. Tak Kolumb jeszcze tylko do Ameryki pływał, a tu już był Tak, to jeszcze nie było Ameryki, a już był kościół w Mielnikowi, nie? Zobaczyć, jak to wygląda, tak? Тепер вieży trafili. Także Тут можна засканувати. tak, można też skanować, można tutaj zobaczyć, jak to wyglądało. Ale jakie fajne! Tak. 3D. Вау, гляди, сапраўды. Все можна паглядзець у 3D. Нават кустики на этих ёсць. Faktycznie, nawet rośliny. Zanim wejdę na samą górę, to tutaj zobaczę najchoriszczu naszą tutaj polską, ale nie tylko polską, bo i białoruską i ukraińską reku. Buch, tak. Buch, różnie nazywają. Buch jest granicą między Ukrainą i Polską, między Polską i Białorusią, a u nas jest między województwem podlaskim i mazowieckim. Ale wsi mówią, że tam Białoruś, mimo że tam mazowieckie, nie? Nie znają czemu. Taka geografia w szkole chyba tak nie za bardzo stoi, nie? Cały Mielnik to taka, można сказать, ponad 50% to tereny gminy to les, nie? I tutaj zobaczcie, mają też takie różne rośliny, które tutaj nigdy w Polsce nie występują, tylko flora i fauna w Melnikowi całkiem druga, insza niż w reszcie województwa. O, wow! Dlatego, że tutaj dużo słońca. No dzisiaj akurat nie mają tego słońca, ale mają, że tak powiem, po tej drugiej stronie województwo mazowieckie, gdzie wśród les, a w tamtą stronę to już będzie tylko 15 km i będzie Białoruś. Tak. No bez Także słońca pozdrawiam wszystkich Białorusinów z tamtej strony. Cześć! Pięknie. Tutaj mają cały tutaj les. Wszystko, co tutaj nad Buchą nachodzi się, cała ta przyroda. Z każdej strony przyroda. То бок tutaj była kiedyś gora na tym. Tak, tutaj było gorodziszcze, był zamok, dlatego że ta reka to była droga. Kiedyś nie było tych autostrad, tylko wsio robili, przewozili, spławiali wodoju. I tutaj kwitł i handel. On od krajów arabskich, przez Ukrainę, przez rzekę Bug, aż do Gdańska i aż do Skandynawii. Цалкам падляцкія вакацыі глядзіце на Белсаце штонядзелю. Таксама шукаеце праект на Белсат Лайф у Ютубе. Мы ж да тэмы тыдня палётаў зямных і міжпланетных лётаў калісьці. Да кантактаў паміж планетамі, да. А што да кантактаў пішуць нашы каментатары і гледачы, і вось што яны якую цікавую думку выказваюць. Прыляцелі іншапланетнікі, паглядзелі, што робіцца на зямлі, спужаліся і не хочуць ляцець да землянаў. Я іх у чымсьці разумею. У нас ёсць файная у землянаў зброя. Сапраўды, у нас няма там ядравага луча, у нас няма там некай суперзброі, але у нас ёсць поўны неадэкватнасць і беспарадак, які будзе лепшай зброяй супраць гэтых іншапланетнікаў. Таксама нашы каментатары... А зефір у шакаладзе, а? Адзінае, на чым трымаецца зямля. Думаешь, они кись? Вот так вот. А я не кись, они... Котики. Добра. Значит, пишут нам про теорию вероятности. Насамрэч, теория относительности – это просто вывеска, за якой схаваная шмат існых іншых прац навукоўцаў, імёны якіх мала хто ведае. Вось яно! А я думаю, тэорыя верагоднасці, гэта Эйнштейн. А гэта ўсё, гэта шыльдачка. Толькі шыльдачка. Гэта тэорыя не ўсё так адназначна. Дзякуй, шаноўныя, дзякуй, што расчынілі нам вочы. А пра Альберта Эйнштейна, дарэчы, Дзяніс, ён псеўданавуковец, пішуць нам, а яго рэлятывісцкая тэорыя просто пустыя гучныя словы. А я заўсёды ведаў гэта. Я заўсёды, а гэці ўсе Капернікі, Эйнштейны, гэта...
Як кажуць брытанскія навукоўцы. Так. Я брытанскі навукоўца. Так, і от в пацверджанне Денісавых словаў нам пішуць, нездарма Нобелеўскі камітэт так і не даў прэмію Альберту Эйнштэйну, аднака, а яго сябры хоць і завальвалі камітэт просьбамі. Что там за инсайдер? Я не ведаю, там такие подробности. Где ты гэта ўсё знаходзіш? В каментарах на YouTube Белсат Лайв. Скажи яшчэ раз, YouTube. YouTube Лайв. Глядзіце на наступным тыдні нас таксама у Ютьюбе. І пішыце каментары, подписывайтесь на наш Инстаграм. На гэтым усё. Чыстага нам усім неба. Хай нас не пужаюць ані земляне, ані іншапланетнік, ані ніхто. Ніхто. Да пабачэння. Пакуль. Сёння на Белсаце. А 19:25 паводле Менску прыгодніцкі серыял «Вакол свету за 80 дзён». А